Extreme. Extreme fashion. Extreme. She's the epitome of extreme. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекавярні «Вечірній Віцебск». Всім добрий вечір. Сяжук, дозволь, я запитаюся, як ти себе відчуваєш? Не вельми шмат агенчику для тебе? Ні, нормально, все добре. Все чудово. Я прапаную працягнуць размову вось пра тое, што мы бачылі крыху пазней, а пачаць з навін, тое, пра што Ну, ўжо зразумела, што ў нас сёння сустрэча будзе яскравая, да? Патрымаем пакуль інтрыгу навінамі. Сёння адбылося мерапрыемства, прысвечанае 150годдзю пачатку руху цягнікоў у Віцебску. Рух пачаўся 17 кастрычніка 1866 года. Як паведамляе Белтабай, усіх гасцей сустракалі сёння песнямі, танцамі, феерверкам, а таксама дарылі памятныя буклеты па гісторыі чыгункі. Дарэчы, калектыў чыгуначнікаў 150 гадоў таму ад Віцебска да Полацка меў не больш за 100 чалавек, цяпер іх больш за 9 тысяч працаўнікаў. Можам сказаць, што вось пачатак нашай праграмы быў прысвечаны непасрэдна чыгуначнікам. У іх былі феерверкі, танцы. Ну, хай будзе яшчэ. Наступная навіна камусьці падасца добра, хтосьці паспачувае, як паведамляе міліцыя, амаль 3 кілаграма золата ў злітках выкралі з дачы Менчука ў Полацкім раёне. Злачынец праз акно пранік у яго дачны дом і здзейсніў крадзеж 2800 грамаў золата ў злітках. Урон склаў амаль 150 тысяч даляраў США. Ну вось хтосьці і папоўніў свой золатавалютны запас перад Новым годам. Нешта ты радуешся, здаецца, не? Я нават не ведаю, дзе гэта знаходзіцца, сапраўды. Ну і ў інтэрнэце з'явілася відэа, якім я не магу не падзяліцца, з камеры відэаназірання ў адным з турэцкіх гарадоў. Каля дзесятка сабак атачаюць прыпаркаваны аўтамабіль і пачынаюць літаральна развалакаць яго на часткі. Адрываюць бампер, падкрылкі. Трывогу забіў раніцай уладальнік. Ён падумаў, што яго машыну спрабавалі скрасці, выклікаў паліцыю, усё высветлілася. Зараз самай верагоднай прычынай называюць кошку, якая схавалася ў маторным адсеку. Ну, калі б я не ведаў, што дзеянне адбываецца ў Турцыі, падумаў бы, што гэта нейкі айчынны аўтамабіль, неяк занадта лёгка ўсё ад гэтага аўтамабіля адрываецца. Цікава, з якой нагоды яны гэта рабілі? Чым ён так? Ну вось, нават адной з прычын называюць кошку, што яна пранікла ўнутр. Ну, мы ж не ведаем. Мы ж можам толькі паспачуваць ці... Зноў-такі, як і з золатам, да. Ну што, такі мы людзі. Так, вось такія навіны. Зараз раім вам паглядзець нашу афішу і даведацца, што ж у нашым горадзе цікавага адбываецца. Витебский краеведческий музей приглашает на выставку живописи современных эстонских художников «Мини-принт. Таллин-Витебск-2016». 44 художника представят 107 картин в формате малых форм. Авторы используют разнообразные графические техники, демонстрируют свой оригинальный стиль и почерк, начиная от филигранного характера работ и заканчивая искусством больших форм. Начало выставки в 10:00. Центр современного искусства представляет арт-инсталляцию Людмилы Христеевой «Sustain Identity». Используя туали, прототипы готовых изделий одежды как своеобразные холсты, художница исследует понятие женственности и факторов, которые влияют на восприятие женского тела и образа в разных культурах. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет одноактную пьесу-триллер «Королева прыгажости Злинена» по пьесе Мартина Макдонаха в постановке Ирины Тишкевич. Отчаяние, проблемы отцов и детей, тоска по родине – вот лишь некоторые из тем, затронутых в пьесе, жанр, который определяют как кухонный боевик. Начало спектакля в 19:00. Вось такія цікавыя падзеі адбываюцца ці адбудуцца яшчэ ў нашым горадзе. Як вы зразумелі ўжо на пачатку нашай праграмы, вось гэтыя цікавыя
светавыя рэчы, якія вытвараў Александр Куляшоў, кіраўнік творчай групы Sky-Fi, сёння ў нас в гасцях, і Станіслава Цярэнцева, арганізатар фестываля, першага фестываля «Агню» «On Fire 2016». І крэатыўны вядучы ўжо знешне, да, все зразумела, это Дмітрый Давідоўскі, вядучы фестываля «On Fire». Ну, адразу пытанне, я так думаю, да Станіславы, як да арганізатара, да? Адзін з арганізатараў і адміністратар. Станіслава, як задума гэта ўзнікла, таму што я ведаю, што ў Беларусі ўжо, ну, у Гомелі, я ведаю, так, не аднойчы такія фестывалі рабіліся, у Віцебску гэта першы. Адкуль пайшло жаданне зрабіць у нас нарэшце? Ну, Віцебскі, он вельмі багат на творчых людзей, і у Віцебскі вельмі шмат каманд, які займаюцца вогненным шоу, і вось мы думалі іх аб'яднаць, каб яны паказалі, што яны ўмеюць для саміх удзельнікаў, а пасля для жыхароў горада. І мы так сабраліся, вырашылі зрабіць гэты фестываль і для файўшчыкаў, і для жыхароў горада, і так спантанна гэта ідэя у нас рэалізавалася ў фестываль, які мы падрыхтавалі вельмі хутка, каля месяца ўшло ў нас на гэта. Усяго месяц і ўсё? Так. Ну, можете адразу пахваліцца, фестываль учора ўжо адбыўся, пахваліцеся адразу, колькі людзей прыйшло, таму што я ведаю, народу было вельмі шмат. Так, было вельмі шмат, мы хваляваліся, што будзе вельмі халодна, бо такія зімныя вечары ўжо, і калі лічыць з удзельнікамі, які прыехалі на майстар-класы, з дзеткамі, з журналістамі, з гасцямі, то будзе 1000 чалавек. Каля 1000 чалавек прыйшло на фестываль. Александр, вы задаволены? Очень. Дмитрий, сапраўды было холодно? Дагэтуль. До сих пор холодно. Никак не могу оправиться от вчерашнего. Не, на самом деле классно все было. Чтобы люди не замерзли, им как раз-таки фаер-выступления в этом и помогали. Сначала музыканты всех раскачали, потом непосредственно фаер-выступления. Я думаю, что, учитывая, что большое количество людей осталось до самого конца мероприятия, значит, все-таки согрели. Ну, вось перед пачаткам яшчэ праграмы я чуў, як вы цікава распавядалі пра тое, адкуль пайшла гэтая традыцыя фаер-шоу і фаершыку. Можа, вы нашым гледачам крыху распавядзіце, адкуль зарадзілася гэтая традыцыя? Там вось і хіпі. Ну, разумеется. Вообще из Новой Зеландии это все пошло, и как раз-таки очень давно, ну, племена использовали это в развлекательных и культовых целей. Мужчины развивали этим выносливость, силу, ну а для девушек непосредственно это было как развлечение. Вот, уже чуть позже, значит, австралийские, значит, клоуны-гастролеры, скажем так, я не знаю, каким образом они оказались в Новой Зеландии, вот, но они переняли эту идею. Уже потом это пошло и в Европу, и до Соединенных Штатов, это больше уже в 70-е годы, собственно, там уже это появилось. Активно вот с хиппи они вот как раз-таки как-то вот, я не знаю, ну, тусовались будет, наверное, не совсем правильное слово, но контактировали. Вот. Ну и уже спустя долгое время это все начало появляться и у нас. Александр, я думаю, что до Александра больше пытання. Хто дапамог увогуле ў стварэнні гэтага фэсту? Які, ну, не будзем, да, звычайна, якія цяжкасці былі? Ну, пра цяжкасці ў кожных арганізацыйныя моманты, яны ўсе цяжкія. Хто дапамагаў арганізацыі? Каму можна сказаць за гэта вялікі дзякуй? Нам помогали практически все друзья, то есть, ну, мы вот очень большое сообщество, как оказывается. Вот и Станислава, и волонтеры нам помогали, много помогали общество Красного Креста. Помогали друзья байкеры, друзья гонщики, абсолютно все. Карацей, фэст атрымаўся валанцёрскі. Ён не камерцыйны, валанцёрскі. Я ведаю яшчэ, Станіслава казала, і я глядзеў на афішах, таксама дапамагала арганізацыя YMCA. Я ведаю, што Стася з'яўляецца так членам гэтай каманды. Якім чынам, я ведаю, што гэта хрысціянская арганізацыя, якім чынам яны вам дапамаглі, вы самі сабе дапамаглі і як паўдзельнічалі ў гэтым? Ну, гэта просто вельмі старажытная, калі можна даказаць, арганізацыя. Яна ўжо начытвае гісторыю з 19 стагоддзя, таму ў той час яна называлася хрысціянскай. Зараз гэта проста суполка людзей, якія займаюцца рознымі справамі, і ўжо гэта не мае дачынення да рэлігіі. І у нас гэта
гэтыя людзі вельмі шмат чаго робяць, і вы чулі пра іх праекты. І я дапамагала ім у нейкіх праектах і папрасіла дапамогчы на гэтым фестывалі. Яны згадзіліся, яны памагалі нам людзьмі, дапамагалі рабіць гарбатку, бо было вельмі зімна, дапамагалі на ўваходзе, памагалі з удзельнікамі. Добра, якія ўжо, водгукі, я думаю, вы чулі ад наведнікаў? Какие отгуки? Очень довольны товарищи наши, фаерщики из других городов Беларуси. Из каких городов, до речи, еще были команды? Минск, Гомель, Могилев. Смоленск. Смоленск, да, товарищи. Так, напевно, это основные города, з яких приехали до нас люди. Усё сподобалося? Ці ёсць нейкія выказали пожаданні, что можно было полепшить? Нашим товарищам очень сильно понравилось. Конечно, что это первый фестиваль, поэтому дорабатывать его еще, конечно, нужно, но, в принципе, сами участники остались очень довольны и нашей организацией, и зрителями, им все абсолютно понравилось. Там фестиваль быў з двух частак, і першая частка была якраз для тых, хто займаецца фаер-шоу. Яна была закрытая, тых, хто ўжо шмат што ведае ў гэтай справе, яны рабілі майстар-класы. І менавіта удзельнікам, якія ехалі з другіх гарадоў, ім вельмі спадабалася гэта частка. А вось ужо людзі, якія прыйшлі, ім, конечно, б хацелася паболей цепла. Звычайныя людзі, яны гэтага не змаглі пабачыць. Гэта не было сэнсу ў гэтым. Бо там такія тэхнічныя моманты, гэта не відовішна, гэта проста адпрацоўваеш нейкія моманты. Стася, дазвольце запытацца ў вас. Ёсць жа нават шмат рэчай, якія можна арганізаваць, нават фестываляў, я не ведаю, фестывалі музыкі, танца. Чаму нават фаер-шоу? Чаму вам хацелася навучыцца, вам хацелася паспрабаваць? Чаму Іван просто ведае, што Стася займаецца яшчэ этнаграфіяй і чым толькі не займаецца Стася, вось там я пытаюся. Вырашыла аджигаць. Я вырашыла, каб гэта было ўсё з аганьком яшчэ проста. Ну чаму бы не, у нас вельмі добра адносіны з гэтай камандай, яны звярнуліся па дапамогу, і я бачу цудоўную магчымасць для нашага горада забіць тое, што яшчэ не было. Калі у нас танцы ўжо былі, і у нас ёсць шмат нейкіх альтэрнатыўных адпачынку і фестывалей і святаў, то чаму б не зрабіць такі фестывалі агня, які будзе адметны, і все будуць ведаць, што ў Віцебску яны такія самабытныя, самастойныя, яны могуць гэта. І прыязджайце, паглядзіце, наколькі добра яны гэта могуць. Ну, глядзіце, вы абралі зараз невялічкую пляцоўку, так, у гістарычным культурным комплексе Дзвіна. Яна, канешне, вельмі файная, класная, але ўсё роўна месца малавата. Гэта такі свядомы быў выбар, ці ўсё ж такі ёсць жаданне выбрацца на вялікую пляцоўку, але пакуль не маеце такіх магчымасцяў? Ну, мы хацім там, дзе славянскі базар праходзіць, выступаць. У амфітэатры? Ну так, але нам нічомусьці не прапанавалі, і мы... Вось адкажыце, калі ласка, адкуль нават у вас гэтае жаданне спаліць гэты амфітэатр? Навошта вам гэта трэба? Не так даўно зрабілі. Не так даўно нават яго пабудавалі толькі. Ну, гэта проста будзе вельмі эпічна, мне падаецца. Мы хотим, чтобы весь Витебск посмотрел. Мы видим ее последний раз сегодня. Як вам запомніўся фестываль агня ў Віцебску? Гавіла амфітэатр. Не, нам проста думалася, што трэба большая пляцоўка, бо вельмі шмат людзей, але, на жаль, нас паставілі такія ўмовы, што мы павінны рабіць былі ў гэтым месцы, ну і мы тут былі крыху абмежаваны. Гэта цудоўная пляцоўка, цудоўныя людзі, нам вельмі дапамаглі з арганізацыяй, але для вялікай колькасці людзей і для працы менавіта з агнём яна не вельмі зручная. Я так разумею, цяжкасці ў тым з вялікімі пляцоўкамі, што гэта тэхніка бяспекі, так? Так. Асноўным. Ну і таксама дазвол. Бо гэта вялікая колькасць людзей, і там павінны быць свае меры. А чаму, глядзіце, калі прыязджаеш у нейкі буйны горад, ну, напрыклад, там, возьмем расійскія гарады, там, Петербург, Москва, на ўсіх гэтых, ну, так назовем умоўны, да, Арбат, побач з гэтымі вулічнымі музыкамі мы можам сустрэць таксама фаершыкаў і, ну, каго толькі няма там. У нас, напрыклад, ні ў Менску, ні ў Віцебску, дакладна я не бачыў, каб вось у нас, напрыклад, дзесьці на вуліцы просто стаяў чалавек з агнём. Бывает. Иногда бывает, люди тренируются. А потом административно это. Не, почему? Бывает, люди иногда тренируются, но выбирают для этого специфические площадки, чтобы все было безопасно. У нас няма такой васпрацаванай сістэмы, каб гэта зрабіць афіцыйна. Няма ніякіх дакументаў, які ты мусіш падпісаць і гэтым займацца. То бок ты не можаш працаваць з агнём проста так на вуліцы. Можа, у іншых краінах, у іншых
гарадах там ёсць уже нейкая такая распрацаваная сістэма, бо там гэты рух уже пэўную колькасць лет. А ў нас гэта все толькі пачынаецца, і гэта такая новая рэч, якая толькі там пакрысе выходзіць у быт наш. Ну, я думаю, што падтрымаюць ужо іншыя гарады, калі першы фэст пайшоў, ён будзе, ну, узмацняцца. Глядзіце, калі ёсць фэст, так? Зараз вельмі модна, скажем так, калі, напрыклад, людзі, якія займаюцца стэпам, яны робяць канцэптуальныя нейкія праграмы. Нават, ну, можна назваць гэта спектаклямі. Вось, можа, Дмітрый як вядучы, да, крэатыўны вядучы, можа, трэба было б задумацца пра тое, каб зрабіць канцэптуальную праграму, як спектаклем. Гэта не проста нейкія тэхнічныя моманты, да, А это и думается. На Лебединое озеро замахнуться. Это и думается. Во-первых, ну, собственно, тут надо очень много времени потратить, чтобы как раз-таки это проработать. То есть придумать, проработать, поставить. Вот. На данный момент все-таки мы старались разнообразить этот фестиваль, то есть чтобы там присутствовали еще как минимум музыканты. Вот. То есть я считаю, что в общем задумка, значит, очень хорошо все прошло. То есть люди послушали музыку, посмотрели на выступление, на фаер-шоу. Вот. И, ну, конечно, надо, чтобы была больше программа, значит, нужно что-то больше давать. То есть, допустим, для следующего мероприятия, для более большой площадки и более длинного шоу, разумеется, надо будет что-то уже придумывать, чтобы было какое-то разнообразие. Вот, потому что все-таки несколько часов подряд смотреть, к примеру, выступления фаерщиков, ну, это не очень как-то интересно. Ну, это, скажем, таки уже отрымливается фест для самих фаерщиков, так, да, які да. оценивают Конечно. выступ один одного, и звычайным глядачам уже, ну, а что тут, да? Ну, одни то и самое показали, это то и самое показали. Да, они не увидят просто разницы. Вот. Разумеется, мы над этим думаем и думаем, что можно интересного как раз-таки показать именно нашему зрителю. И самое главное, чтобы ему в первую очередь это понравилось. То есть, чтобы это было интересно не для тех ребят, которые в теме, а именно для широкой массы. Ну, Я зараз гляжу на Дмітрая, нават я не ведаю сапраўды, чаму вы знаходзіцеся у шапцы ў гэтай. Можа, вы баіцеся паказаць адсутнасць валасоў, напрыклад, можа, нешта пайшло не так? Да. Не, просто все на самом деле очень просто. Ну, сейчас же холодно, и мне мама сказала, чтобы я без шапки, ну, не ходил. Каб яна побачила зараз, что вы Да, вдруг она посмотрит, вот сейчас смотрит программу и видит, что я все-таки ее ослушался, это, наверное, было бы очень плохо. Адкажыце, калі ласка, вось вы былі вядучым, але не спрабавалі ли вы вось нават выдыхаць огонь, можа нават некоторые рэчы вам давяралі зрабіць? Ну, непосредственно на этом мероприятии я этого не делал. В меру того, что сама сцена, она была деревянной, и по технике безопасности, ну, мне бы было бы просто запрещено. А так, да, пробовал. Ну, то есть выдыхать огонь. Ну, ён выбрал роль ведущего, на самом деле выдыхать огонь это не столько сложно, вот, сколько надо все-таки продумывать технику безопасности. То есть, если все сделать правильно, то все и пройдет нормально. Саша, выдыхать огонь несложно. Несложно, но долго учиться. Вот, то есть, небольшое пламя выдохнуть, я думаю, что каждый, я не знаю, человек, в принципе, в состоянии, но сделать это действительно красиво, далеко, то есть, чтобы это все было масштабно, ну, тут уже как раз-таки нужны тренировки. Складана наколькі трэба гэтаму вучыцца? Ну, каждому нравится по-разному, конечно. Ну, учиться, есть практики специальные даже, обучают контролировать дыхание. Карацей, гэта йога. Ну, что-то в этом роде, да. А вось гэтая вадкасць, якую трэба ўзяць у рот, яна неяк дапамагае пры марозе, нават на холадзе? Нет. Ніяк не дапамагае. Александр, глядзіце, звычайна вось гэтыя выступы фаершыкаў, да, можна так называць, да, фаершыкі, асацыююцца з рок-музыкай, да, з рок-музыкамі ці з экстрэмальным спортам, напрыклад, там мотагоншчыкі, там нейкія аўтакросы, ці гэта байкеры, зноў-такі брутальныя такія машыны. Можа, зараз такі час, да, што трэба здзіўляць нечым. І калі рок-музыка, гэта рок-музыка, можа, ёсць задумкі здзівіць нейкім сумесным выступам, напрыклад, з балетам, ці зрабіць забаўляльную праграму для дзетак, таму што, ну, учора вось я бачыў, прыходзілі з дзеткамі, ну, але гэта, ну,
некалькі толькі людзей выключна былі, а вось зрабіць непасрэдна дзіцячую праграму. Детям, конечно, очень интересно наше выступление. Мы часто ездим в детские дома выступать, и очень довольны нами остаются. Конечно, ну вообще есть разные направления. Есть театры огня, которые занимаются постановочным шоу, есть технические шоу, то есть там упор делается на элементную базу, красоту, так сказать, именно рисунка огня, я бы так сказал. Стася, я думаю, можа таксама прапанаваць нешта, таму што... Ідэі? Так, канешне, калі ты... Не, вось для фаершыку, таму што калі ты займалася, напрыклад, і танцамі, і для дзяцей праграмамі ў тым жа комплексе «Звена», я думаю, што можна зрабіць нешта сумеснае з танцамі. Ну так, мы уже думали, мы калі падчас свята года мы уже выступали, там былі беларускія народныя танцы, і нам дапамагалі ребята з фаер-шоу. І мы думали про такі вялікі фестываль, які ўжо будзе са спасылкамі на ту эпоху, калі у нас было паганства, і ўсё вельмі было павязана якраз і культура, і вагонь, так? Вось, а для дзетак то гэта вельмі відавочна, і яны могуць проста прыходзіць і глядзець, як гэта, можа, якімсь майстар-класы з імі, ці там развучыць які-нибудь элемент, галоўна, каб гэта было бяспечна для іх, і ўсё тады атрымаецца. Што нашыя фаершыкі з Беларусі могуць прапанаваць такое, чаго няма нідзе ў свеце? Артистов. У нас очень хорошие артисты. В любом коллективе. Талантливые. Бок з тэхнічнага боку мы не можам пакуль што здзівіць, да, але... Ну, с технического у нас тяжело в сравнении с другими странами, конечно. Ну, я думаю, што ўсё у вас атрымаецца. Дзякуй, што прыйшлі. Зараз якраз у нас ёсць яшчэ невялічкі сюжэцік. Поспеху. Галоўнае, каб все былі жывыя і здаровыя. Толькі прыносілі радасць. І, я думаю, новых шоу, новых пастановак Дмітрый, я думаю, зоймецца са Станіславай разам з гэтым. Усяго вам добрага. А разам зараз давайте паглядзім, калі ласка, пра ваш жа фестываль On Fire. Ёсць невялічкі сюжэт. Пакуль нашыя фаершыкі рыхтуюць свой выступ напрыканцы праграмы, мы вось вырашылі зрабіць зусім такое лёгкае, без усялякага экстрэму, і запрасілі да нас майстрыцу, прыгажуню Крысціну Бондарову. Добрый вечер, Крысціна. Так, мы не будзем скрываць, мы ўжо даўно знаёмыя, таму будзем на ты.
І глядзіце, вось такія цудоўныя рэчы, якія Крысціна робіць сваімі вось гэтымі залатымі ручкамі. Крысціна, ну, распавядай, я разумею, што гэта зараз папулярна ўсё, так? Як ты пачала, з чаго, як прыйшла да таго, каб пачаць займацца, і гэта называецца скраббукінг, не? Ну так, называется скраббукинг, но я так не люблю называть. Чомусь мне не подобаецца гэта слово, я просто называю альбо мой хендмейд, альбо творы ручной працы, бо творы все ж таки гэта бліжэй да мастацтва, а скраббукинг это, ну, нешта такое больш попсовае, што ли. Прыйшла вельмі проста, моя сяброўка нарадзіла дзіця, і другая сяброўка кажа, ну, давай мы зробім што-небудзь вось на нараджэнне немаўляткі. Ну і карацей сталі рабіць такую скрыньку, дзяўчаты, напэўна, ведаюць, называецца на маміны скарбы. Я тады... Ваня, ты ведаеш, што такая скрыначка «Маміны скарбы»? «Маміны скарбы» — гэта такая скрыначка, у якую кладуцца каштоўныя рэчы, звязаныя з маленствам вось гэтага немаўляткі. Бірачкі, зубікі, локаны всякие. Прыйдзеш дадому, Ваня, запытайся. То есть ты хочаш нават сказаць, што дзесьці у мяне дома нават ёсць скрынка з маімі зубкамі, з маімі бірачкамі. Які жах. Колькі ты важыў, які твой рост, усё гэта павінна быць, так? Так. И я, уявите себе, я сказала, ай, да ладно, давай что-нибудь просто набудем. Навошта нешта рабіць, замарочвацца. Пойдзем просто ў краму? Она сказала, ладно, пошли, я ўсё буду рабіць сама, ты трошечку дапаможешь, скажем, что зрабілі разом. Ну ладно. Ну и в выніку она мне давярала толькі наразаць. И ў канцы я уже настолькі увайшла у гэтую справу, што мне вельмі спадабалася, я ўжо не змагла спыніцца. Я стала рабіць скрынкі для падарункаў, ну, просто на дні нараджэння родных, сяброў. Потым стала рабіць тое, што можна пакласці ў гэтую скрынічку. Вось гэта можна развязаць? Так, конечно, можна развязаць. Хочу расказаць, падзяліцца сакрэтам вельмі класнага падарунка, які робіцца вельмі хутка. Робім вось такую скрынічку. Так? І друкуем лепшыя 30 самых класных, самых весёлых, самых улётных фоток. І кладзем іх у гэтую скрыначку. Так, вельмі хуткі падаруначак атрымліваецца. Сябра або родны адчыняе. Зрабіць скрыначку. Глядзі, з'еў цукеркі, засталася скрыначка. Насамрэч, усё вельмі проста робіцца. Просто можна зайсці ў інтэрнэт, паглядзець, як гэта робіцца. А вы заўсёды шукаеце ў інтэрнэце, ці нават самі нешта выдумваеце? Ідэі ўласныя? Распачынала я, канешне, карыстаючыся напрацаваным досведам у інтэрнэце, але зараз, канешне, я ўсё прыдумваю сама. Я вось нешта нават завязаў, абы як. Ну, уже можно, не абы як, прыгоженько, уже можно рабіць самому што-небудзь. Ну і все, і так і пайшло. Вот спачатку скрынькі, потым тое, што можна пакласці ў скрыньку, а потым мяне запрасілі на вяселле, і вось такім чынам нарадзілася цэлая серыя вось такіх розных паштовачак. Першая серыя называлася «Пяшчота», калекцыя. Это вось гэта, пэўна, да? Так, вось гэта. Серыя «Пяшчота». «Пяшчота», калекцыя. Потым нарадзілася таксама калекцыя, якая звязана з Віцебскам, з Беларусю, з такімі вось арнаментамі, з малюнкамі. Ну, Віцебск, я думаю, што з Шагалам гэта самае папулярнае, так? Конечно, гэта святое. Гэта святое. Так. Добра. А вось, Крысціна, глядзі, ручная праца заўжды, яна каштуе больш за фабрычную, так? Ці карыстаецца попытам? Хаця я так разумею, што ты не прадаеш, а просто гэта ўсё падарункі. Ці карыстаецца попытам вось у нашых гараджан рэчы, якія зробленыя ўласнымі рукамі? Ну, а чаму адразу пытанне ў кошце? Тут вельмі шмат важных фактараў, які таксама варта мець на ўвазе. Па-першае, ці ўвогуле папулярны хендмейд сярод віцебчукоў. Вось. Это першае. Малайчына. Вось за што люблю дзяўчын разумных. Сама задала пытанне, да і зараз сама і адкажа. Дык вось як у нас у нашых віцебчукоў? Пачакай, трэба да канца сказаць. Да, не все так проста. А ці ведаюць віцебчукі, дзе ўвогуле можна набыць хендмейд? Ты ведаеш, дзе можна набыць? Ведаю, у гандлёвых цэнтрах, ну і усялякія кропачкі ёсць па горадзе. Так. Ну і я думаю, таксама ў інтэрнэце можна. Падчас славянскага базару нават можна паспрабаваць. Большасць я лічу, што ведаю, што можна падчас славянскага базару набыць, але гэта пэўны сезон.
А вось не ў сезон, дзе можна набыць. Не ўсе, напэўна, ведаюць, так? Вот мы ўжо частку можна віцебчукоў самому зрабіць. адмятаем, якія не ведаюць. Частка, якім гэта не вельмі цікава, так? Вось калі нас з табой, Сяржук, уже адмялі, працягвай, Крысціна, калі ласка. Так, ці запатрабаваны ўвогуле выраб, то есть ці першай неабходнасці гэты выраб. Напрыклад, вот альбом. Нарадзілася дзіця, ну што ж паробіш, трэба альбом набываць, так? Ці там вяселле, канешне ж, на вяселле ўжо ж столькі грошаў выклаў, то ўжо колькі там уже гэтых грошай на альбом пойдзе, не так і шмат. Вот. Так што, калі скласці гэтыя фактары, мне здаецца, што хэндмейд – гэта рэчы на аматараў, то есть на абмежаваную колькасць людзей, якія ведаюць, дзе гэта знаходзіцца, і ведаюць, што ім дакладна гэта трэба, і што ім дакладна трэба. І таму, в прынцыпе, я думаю, што кошт тут уже не пытанне. А ну вось як заставацца, скажем, па моднаму ў трендзе, да? Таму што на хэндмейд рэчы таксама змяняецца ўсё ж такі вось гэтая мода. Адзін час, напрыклад, нейкі з фарфора статуэткі, да, папулярныя зараз. Вось, і гэта тэкстыльныя рэчы, так, і з паперы. Ты сочыш за гэтымі тэндэнцыямі? Што адбываецца Так, канешне. у свеце хэндмейда? Вось так. Ну, я думаю, свет хэндмейда вельмі звязаны з увогуле мастацтвам і з нейкімі тэндэнцыямі ў соцыуме. То есть, вот, напрыклад, ёсць такое моладзевае цячэнне, як хіпстары. Вот я зрабіла таксама такую вот штучку для хіпстара, такі нататнічак. Што ты глядзіш на мяне? Што? Нямала вусоў у мяне. У нас ёсць галоўны віцебскі хіпстар. Трэба расціць вусы. Так. Ну і таксама вот такая адметная штука для хіпстараў – keep calm, write and draw. Вось такі нататнічак, у якім можна пісаць і таксама маляваць. Я так думаю, у нас просто надышоў самы час. Вось у Хрысціны ёсць такая загатовачка-нарыхтовачка, у Івана таксама. Ну, нават нешта мне перадалі. Гэта сэрцайка па ўласнай просьбе Івана, ён ужо рыхтуецца да Дня ўсіх закаханых. Пачакай, яшчэ нават паўгода. Таму што гэты натоўп перад нашай тэлестудыяй. Усе святы надыходзяць нечакана, я ведаю па ўласным досведзе. Не, нават Сяржук у мяне не верыць і таму дае мне паўгода на то, каб падрыхтавацца. Гэта проста, што, разумееш, Крысціна, у нас перад нашай тэлестудыяй заўжды натоўп фанатак Івана, і ён хоча всіх павіншаваць потым, а ну, часу трэба шмат, таму што іх шмат, і трэба падрыхтавацца ўжо. Так, Іван? А нават не буду спрачацца з табой. Згаджаюся. Хай так будзе. Ну, гэта робіцца хутка, так што шмат фанатак будуць вельмі шчаслівыя. Цудоўна. Што мы з гэтым будзем рабіць? Так, ну вось у нас ёсць такое сэрцайка, так? Можна рабіць яго вялікага памеру, можна рабіць з прыгожай дызайнерскай паперы, альбо проста з каляровай паперы, кардону. Можна зрабіць нейкі прынт спачатку. Можна так зрабіць прынт, то есть наколькі багатая ваша фантазія. Далей пішем што-небудзь, што вы хочаце. Я цябе кахаю. Я цябе кахаю напісана. Так, і далей... Ну я потым што-небудзь напішу. Не хачу, каб зараз усе бачылі па тэлебачанні. Так, вельмі інтымна нешта, да? Іван, назірай, што трэба рабіць далей. Так, прабачце. Так, зараз складаем вушкі. Вушкі. Зверху. Так, каб атрымалася такая роўненькая лінія у нас. Такі амаль трохкутнічак. Так, правильно. Цудоўна. Цяпер да сярэдзіны згібаем бачкі. Бачкі, пачакайце. Ваня, што прасцей, скажы, з паперай працаваць ці з цестам? Я нават хачу сказаць, што з бачкамі прасцей працаваць у трэнажорным зале. Працягваем. Так, цяпер пераварочваем дагары нагамі. І ён зараз зробіць самалёцік і запусціць. Складаем вось гэты кончык. У мяне не вельмі роўна. Ну, трэба пастарацца. Трэба пастарацца. Фанаткі ж стараюцца. Напэўна, прысвячаюць вершы, начамі не спяць. Конечно, Ваня ж... У яго ёсць... Гэта не самы любімы фанаткі. У нас на студыі ёсць асобны пакой, дзе ён складаў усе падарункі. Вы гэта дарма сказалі на камеру, яна ж будзе ведаць. Што трэба рабіць пасля? Так, зрабілі, цяпер адгібаем. Зноў пераварочваем. Так, ага. І цяпер складаем гэту верхнюю частку да вось гэтага згіба, гэтага кончыка, хвосціка, да?
Мяне нешта жудаснае атрымалася. Ну нічого, Все буде добре. перший раз все комом. Ну, чаго Я ж першы? так само Вужик кажу. ужо быў. Ножницы Так, для нават тых, не хто- хотели да, для тых, хто доверять не перший глядзеў, раз. раю перагледзець яшчэ раз эфір з Каспісом Ларковым, як Іван рабіў птушачку з цеста. Вось гэта было шоу яшчэ тое. І што потым? Так, и все. І ўсё? Все, глядзі, а потым Збіваем. разгарні. И тут можно будет зрабіць яшчэ канцелярскім ножом надрез, каб можна было гэты кончик заправіць, каб ён закрываўся. Гэта А конверт. здесь нешта можна напісаць. Так. Можна напісаць, можна пакласці нешта каштоўнае, там Напісаць. грошыкі ці што-небудзь яшчэ, Прасцей так? будзе напісаць, Цукерачку, конечно. не ведаю. Что-нибудь нешикарное и приемное. Які-небудь сюрприз. Ось такий Ось так, розумієте, конвертик за 2 Літаральна хвилинки. за Да. 2 хвилинки наші телеглядачі можуть зробити пригожий конверт. Дякую, Калі Христина. ласочка, поділилася секретом. Вось гэтыя штукі, колькі часу займае зрабіць, напрыклад, вось такі альбом? О, альбом, гэта... я думаў, гэта спачатку куплены альбом, а ён... Нет, гэта не Увесь куплена, гэта зроблены. зроблена зноў-такі маімі ручкамі. Колькі часу ідзе на звычайных людзей стварэнне вось хутка. У такога? мяне вельмі доўга, потому что я вельмі патрабаваная да сябе. І укладаеш душу ўсё. Канешне, як жа тут не укладаць душу. Ну, просто я шмат часу прысвячаю гэтаму, і калі нешта не атрымліваецца, я магу ўсё выкінуць і пачаць рабіць нанова. Таму я магу паштоўку рабіць вечар. Ну, в прынцыпе, татнічкі раблю вельмі хутка. Я вельмі люблю іх рабіць. І недзе атрымліваецца за вечар. Ну, альбом, тыдзень, можа быць, можна хутчэй зрабіць, канешне. Калі тэрміны падціскаюць, можна зрабіць і за ноч. Так, усё можна зрабіць за ноч. Уздыхнеш у 2 гадзіны ночы, далей працуеш. А нават уся сямейная бібліятэка ўжо аформлена вось у такім стылі. Ну, Усе кніжныя яшчэ полкі. не, але я вельмі люблю вось таксама на першым аркушы нейкі любімы вершык пісаць. Караткевіча, або Танка, або Богдановича. Гэта ўжо такі падарунак ад цябе. Ну так, гэта падарунак. А наколькі, ну калі вось сказаць, зараз і ў Европе таксама вельмі папулярныя вырабы хендмейд, наколькі нашыя майстры канкурэнтна здольны з еўрапейскімі? Ці наадварот, можа, трэба еўрапейцам да нас падцягнуцца? Ну, я думаю, што наш хендмейд на дастаткова высокім узроўні. Я, в прынцыпе, вот сачу, гляжу ў сеціве на вырабы замежных майстроў. Мы зусім не адстаем, не саступаем. Я думаю, што не. А зараз папулярны таксама вось хендмейд-маркеты. Яны і вясновыя, і восень, і летнія. І барадулінкі. І барадулінкі, так. Ты прымаеш у іх удзел? Так, конечно, я прымаю удзел. Вот якраз такі ў вясновым была, і барадулінках. Наколькі яны таксама вось, ну, запатрабаваныя? Прыходзяць людзі непасрэдна вось мэтанакіравана, я прыйшоў нешта набыць. Так, запатрабаваныя людзі ёсць. Ну, канешне, маркеты, які праводзяцца не ў нашым горадзе, у Мінску, ну, кажа, што больш там пакупнікоў. Ну, в прынцыпе, у Віцебску таксама менш, але таксама ёсць пакупнікі. Вось ёсць нават адна такая ўжо ізбітая нават фраза: лепшы падарунак гэта зроблены сваімі рукамі. Крысціна, не магу не запытацца, што для цябе лепшы падарунак, таму што цябе не здзівіш нават тым, што зробіш нейкую паштоўку, нейкую кнігу вось так прэзентуеш. Ці сапраўды можна здзівіць? Насамрэч, гэта складанае пытанне, потому што я вельмі люблю рабіць падарункі. Сама сабе зрабіла? Ну, так, найбольшы падарунак для мяне гэта зрабіць падарунак для кагосьці, зрабіць прыемнае. А калі насамрэч што-небудзь падараваць мне, то, напэўна, тое, што мне можа прыдасца для хендмейда. Вот мне на Новы год падаравалі мат для нарэзкі. Такі вялікі сіліконавы мат, які аднаўляецца пасля таго, як ты там што-небудзь наразаеш, паперу. Вот, вельмі такі класны падарунак. Вот таксама сяброўка... Гэта, ну, падсцілаць пад нешта? Ну, так, такі вялікі мат, А2, на яго кладзеш паперу і канцелярскім ножом наразаеш. Ну, гэта нават зрабіў муж, якому надаела, што заўсёды сапсуеце стол, так? Ну, так. Як, дарэчы, муж ставіцца да вось гэтых захапленняў? Ну, не муж. Ну, па-рознаму бывае, але збольшага падтрымлівае, канешне, таму што гэта мастацтва, гэта ж някепская справа, чаму не падтрымаць?
Ну, То есть, калі ввогуле, ўсе мужчыны атрымоўваюць на 23 Лютага шкарпэткі. нейкія шкарпэткі, пену, вось гэта... Так, пену для галення. Што яшчэ нам дужаць, я не ведаю. Ну, вось нешта вадзічку, мы нейкую атрымоўваем, папшыкацца, вадзічку. да. Гэты заўсёды атрымоўвае... Не, ад гэтых вырабаў пакутаюць толькі мои сябры, а мы, ну, часцей за ўсё адно мы дарым кніжкі, вельмі дарагія класныя кніжкі па гісторыі. Вот. Вось, дарэчы, Іван, ты ведаеш, чым яшчэ займаецца Крысціна? Яна вельмі знакамітая у нас асоба ў такіх гістарычных колах, так? Крысціна, распавядзі, калі ласка, чым яшчэ ты займаешся? Ну, так, это не асноўная моя дзейнасць, я яшчэ працую 8 гадзін у дзень. 8 гадзін, так. Гэта хобі. Для душы. Ну да, это то, што па начах раблю. Або на выходных, калі у меня выходные здараюцца. Я яшчэ выкладаю гістарычныя танцы пачатку 19 стагоддзя. Дарэчы, заняткі па танцах бясплатныя, таму я запрашаю абсалютна ўсіх віцебшчукоў. Дзе? У Задзвінні. Ну, Зноў дакладней, такі зараз культурна-гістарычны комплекс Дзвіна. Так, вось там, калі заходзіць праз брамку, направа. Кожны панядзелак, серада з 7 і до 9. Заняткі бясплатныя. Прыходзьце, калі ласка, мы ўсім рады, незалежна ад узросту. Не глядзі так на мяне, не глядзі. І ўзроўні фізічнай падрыхтоўкі. Не, я да таго проста, што Іван сказаў, што бачкі лепей за ўсё можна ў трэнажорнай залі, так? Там і бачкі, і ножкі, ўсё А падкачаецца. якая музыка з 19 стагоддзя? Пад што вы там? Гэта не Дзепеш-Мод, я цябе расчарую, Іван. На нашых балах Дрэнна. жывая Што могу музыка, сказаць? ёсць музычны Жывая калектыў. музыка. Вот нават так. літаральна зусім недавно, 8 кастрычніка, мы чынялі баль у Крычеве, у палацы 18 стагоддзя Пацёмкіна і Галынскіх. І там быў музычны калектыў з Мінска «Ду-сувенір». «Ду-сувенір» гэта значыць прыемны ўспамін з французскай мовы. Гэта назва Ну, ўзятая Іван ад ведае французскую мову. романса Міхала Клеафаса Агінскага. Вот, так што запрашаем нас на заняткі, падрыхтавацца, дарэчы, прыехаць на бал. Я шмат што пра гэта чытаў. Вы ў Крычаве адкрывалі гэты баль. Гэта быў У нейкі... Крычеве мы адчынялі 6-й бальны сезон, ужо 6-й. Нашаму клубу ўжо 8 гадоў, і вось ужо 6-й год, як мы пачалі праводзіць бальныя сезоны. Што там адбывалася? Таму што гэта, ну, ці не самы буйны такі баль, нет? Не, гэта адзін з самых буйных. На ім прысутнічалі госці з Мінска, Барысава, Віцебска і з Масквы таксама. Ну, дзесьці каля 40 удзельнікаў. Не шмат, але зала дастаткова такая камерная. Так што мы адчувалі сябе там дастаткова утульна, такой кампаніі. Ну гэта ж поўная нейкая аўтэнтычнасць, калі я добра зразумею. Гэта плаце, якое трэба, вопратка, ўсё стылізавана пад 19 век. Так, госці прыязджалі са сваімі строямі, таксама адпаведнай эпосе на час пачатак 19 стагоддзя. Зразумела, што і прычоскі адпаведнай эпосе. То есть госці падрыхтаваны, яны ведаюць танцы, яны апрануты. Яны прыязджаюць, каб адпачыць. Хто у вас робіць вопратку, тыя, хто займаюцца танцамі? Я просто ўжо назіраў не аднойчы Ну гэтай хто танцы. робіць? Ты паглядзі на стол. Я толькі глядзеў, разумееш, ну танчыць, ну не ўмею, вось. Я неяк саромеюся зусім. У нас дэвіз. Танчыць могуць усе, абсалютна ўсе. Гэты дэвіз не пра Сержука. Нам трэба зрабіць зараз нейкае пары з Іванам і пайсці на танцы. Чаму не? Ну прапусціш разок трэнажорку. Ніхто, хто да нас прыходзіў, не ўмеў танчыць вальс, нават я. Усе навучыліся танчыць вальс. А хто вас навучыў? Мяне навучыла Эля Каржыцкая, моя сяброўка і паплечніца па выкладанні танцу і па арганізацыі баляў. І вы працягваеце нават ужо разам? Ужо разам, так, ладзім. І хто прыходзіць? Ну вось калі прыйдзе, напрыклад, Іван, вось прыходзіць чалавек, ну незнаёмы, і, напрыклад... Прабач. Ну прыйшоў чалавек з вуліцы, скажам, да, і яму, напрыклад, год так 50, напрыклад. Ну і што? Не, гэта не пра Івана. Гэта можна, то бок узроставых абмежаванняў ніякіх абсалютна няма. Няма ні ўзроставых, ні фізічных абмежаванняў, ні нават абмежаванняў па фінансавым забеспячэнні. Касцюмы некаторыя удзельнікі шыюць самі, калі яны ўмеюць, або замаўляюць. Вось якія
у нас такі шматгранны чалавек, але ўсё ж такі вернемся крыху, у нас засталося зусім Добра, канешне. часу не шмат. Мне цікава вось заўжды, што было. Калі я бачу такія альбомы, у мяне адразу ўзнікаюць такія думкі, што тканіну гэта набывалі, ці гэта нейкая з дома там нейкая прасціна, якая ўжо прыйшла ў такі стан. Ну, дзе вось набываюцца вось гэтыя матэрыялы ўсе? Вось гэтыя штукі, гэта таксама можна замаўляць ці набыць дзесьці ў крамах проста? Ёсць, канешне, адмысловыя хендмейд крамы і ўвогуле крамы, якія прадаюць тавары для творчасці. Ну, тканіна, так, канешне, это не прасціна, гэта ўсё набывалася ў краме. Бо тут, дарэчы, тканіна з маёй вышыванкай. Гэта твоя вышыванка? Так, гэта моя вышыванка. Моя бабуля вельмі класна вышывала, і я спадзяюся, што калі-небудзь я дасягну яе ўзроўню. Майстэрства, на жаль, яе зараз са мной няма, але вось я спадзяюся, што я змагу навучыцца і буду вартая яе. Крысціна, мы можам толькі з Іваном разам пажадаць поспехаў творчых. І вось гэта таму, што, ну, я магу сказаць, што гэта ўсё можна назваць адным словам пяшчота, як ты сказала, серый, таму што гэта настолькі кранальныя ўсе рэчы. Гэта вельмі файна выглядае. А ў мяне яшчэ ёсць класныя беларускія таксама, нататнічкі з арнаментамі. Я вельмі люблю рабіць, асабліва абіраць арнаменты, на якіх якія сімвалічныя, якія нешта азначаюць, і вельмі прыемна каму-небудзь вось дарыць такі нататнік з... І трэба рабіць яшчэ невялічкую такое тлумачэнне, што азначае арнамент. Канешне, канешне. Дзякуй вялікі, што вось святлом запоўніла нашу студыю. Я думаю, яшчэ сустрэча ў нас будзе з танцамі непасрэдна, прысвечаная танцам. Абяцаем. Дзякуй, што прыйшла. А зараз давай паглядзім разам на нашага Сашу Карэнмана. Ну, як на яго можна не глядзець, таму што і глядзець, і галоўнае радавацца жыццю. Всем привет, это «Попади в телек». В новом сезоне мы появляемся абсолютно где угодно. Сегодня мы в каком-то ночном заведении нашего города. Ну, в каком-то, всем понятно, в каком. Вот, здесь проходит впервые для нашего города очень крутое благотворительное мероприятие. Это интеллектуальная игра «Паб-квиз. Ума палата». И мы будем общаться с гостями. Погнали. Кристина, Юля. Кристина, Юля, ну вы пришли сегодня в ночной клуб, на дискотеку, да, все верно? Поиграть. Поиграть с кем? С судьбами мужчин? Нет, конечно. Как получится. Вот, здесь есть немножечко. Паб-квиз, ума палата, что это такое? Ну, какая-то интеллектуальная игра, мы в первый раз. Говорят, что здесь во всем есть благотворительный смысл, да? Все деньги пойдут на лечение деток, правильно? Ну, мне кажется, такого должно быть побольше. Вы своим друзьям рассказывали об этом вообще? Приглашали? Конечно. Много ваших друзей пришло? Да. 8 человек. Вот, посмотрите, если вам нужно собрать куда-то хорошую компанию, приглашайте этих девчонок, они приведут с собой еще 6. Может быть, вы нам расскажете, что здесь будет происходить. Все пришли, глаза такие по 5 копеек, понимаете? Тут будзе праходзіць ума палата, гэта квіз, якога яшчэ не было ў нашым горадзе. Гэта будзе квіз благотворительный, то есть все гроши пойдуць на дзіцячы дом. Так что я думаю, что все команды пришли падтрымаць гэтую добрую справу, и будет вельмі цікава. Ну, расскажите вы нашим телезрителям, все же, что такое квиз? Ну, квиз. Вот для меня квиз это вот прям ничего. Я не знаю вообще. Квиз это адносно новая інтэлектуальная гульня для нашай краіны, асабліва для нашага горада. Яны прыйшлі до нас з Менску, і гэта праводзіцца не толькі ў Беларусі, але і ў іншых краінах. Гэта такой формат паб-гульня, гэта як не такая сумная, может, як «Что, где, коли». То есть не такая деловая, как «Что, где, когда», как я понял. Конечно, отличается этим. Как у вас дела? Я вижу, настроение прекрасное. Как вас зовут? Наталья Васильевна. Наталья Васильевна, расскажите, пожалуйста, что вы делаете в ночном клубе? Играю. Играете? Азартные игры. На деньги? Нет. Азартные игры не на деньги, это очень круто, это что-то новенькое. Сегодня здесь какая-то интересная интеллектуальная игра «Ума палата». Да. Что это такое? Это что-то вроде «Что, где, когда»? Наверное, я первый раз на Впервые, этой игре, да? поэтому... Ну чего ждете? Победы. Может, вы знаете, что здесь вообще происходит? Куда вас всех пригласили? Да мы так
мимо проходили, зашли. Ночной клуб, да? Ну да, наверное. Ну, танцы будут, судя по всему. Ну, это же клуб естественно, диско-бар. обещали, То есть диско-бар включает в себя два понятия, как дискотека и бар, да? Ну, говорят, что так. Вам что больше нравится, бар или танцы? Знаете, мне холодно было. Вы просто рады тому, что вы находитесь в тепле. Ну, пока не выгоняют, уже хорошо, как бы в целом. Вы, главное, громко не говорите об этом, они на звук реагируют. Понял, на всё. Здравствуйте, это ваш друг? Ну, соперник сегодня. Соперник? Он, видите, даже не здоровается. Как вас зовут? Александр. Александр, вы мой тезка, давайте я вам пожму руку. У нас самое популярное имя в стране. Максим, привет. Я не мешаю. А я не мешаю. Сань, куда тебя позвали? Что здесь будет происходить? Что это за действие? Пап-квиз какой-то? Пап-квиз. Очередной витебский. То есть пап-квиз, да? Вот ты сказал мне пап-квиз, и я должен понять, что такое пап-квиз. Все телезрители еще, это ж пап-квиз, точно, Ну, встретиться с друзьями, отдохнуть, провести нормальное время, ответить на пару вопросов. Сейчас мы пообщаемся с организатором этого мероприятия, подчеркну, благотворительного мероприятия «Пап-квиз Ума Палата». Это Максим Панченко. Привет, Максим. Здравствуй, Саш. Добрый вечер всем. Классно выглядишь, наверное, волновался, готовился, хотел, чтобы первое мероприятие прошло круто. Что будет? Какие сюрпризы ожидают люди? Сюрпризов особенно никаких, честно. Я не рассчитывал, что вообще соберется народ. То есть платить людям ты не будешь? Сегодня платить людям не буду. Он не будет вам платить, уходим! Вот. Организовал движуху ради движухи. Не ради денег, а чтобы сделать благое дело и помочь людям. Я смотрю, что публика абсолютно разношерстная. Здесь есть и студенты, есть и люди вообще возраста уже такого, бабушки и дедушки. Все есть, да? Не стоит их обижать, они еще всем дадут прикурить и всем покажут, как нужно играть. Да? Вы знаете, как играют бабушки? Ну, я так, имею небольшой опыт. Я с бабушкой всю жизнь шашки играл просто. Ну, а вы сами какое отношение имеете вообще к интеллектуальным играм? Я знаю, что вы веселый такой, образ у вас, по крайней мере, больше такого весельчака, балагора, нежели какого-то интеллектуала. Ну, так сошли звезды. У меня есть товарищ Минский, который сказал: слушай, есть классная тема, попробуй, зайдет ли Витебск. Я говорю, ладно, давай, мне просто что надо. Надо то. This is business. Нет никакого бизнеса. На данном мероприятии бизнеса никакого. Эти деньги пойдут на благотворительность, насколько я знаю. Да, эти деньги пойдут в детский дом города Витебска. Что ожидаете? Интересных вопросов. Шоу-программа будет какая-нибудь там? Танцоры, брейк-дансеры, фокусники, стриптизеры, да. Я понял. Максим, заводи. Виктория, но вы частенько посещаете интеллектуальные игры в нашем городе? Да. Какие у нас есть? Мозгобойня. Брейнбрейкерс. Бернард Шоу. Битва мозгов. Бой мозгобоев. Мозговые битвы. Битва и мозг. И мозги и удар. 2. Да, но я очень доволен, что у нас есть интерес в городе к таким мероприятиям, вообще, что они проходят. И я, на самом деле, впервые вообще пришел, и то не поиграть, просто поработать. Как часто? Как часто? Может, вы знаете. Вот если я хочу прям раз в неделю играть, возможно в нашем городе? Раз в 2 недели точно. Раз в 2 недели точно. Ну, достаточно. Или надо больше? Нет, достаточно. Достаточно, да? Чтобы не надоедало. Да. Все будет хорошо, всем понравится, будет очень весело, и все уйдут с хорошим настроением. Я вообще в ожидании чуда зрелища и волшебства. И хлеба. Хлеб вон на уже. На первом месте зрелище, на втором хлеб. На втором хлеб. А хотя говорят, хлеб всему голова, наоборот. У вас как-то сегодня избыток хлеба, наверное. Да. На самом деле, вы хоть как-то предполагаете, что это такое? Пап-квиз, Ума Палата, да, называется это все мероприятие. Это интеллектуальная игра или это какой-то вообще розыгрыш чего-то? Я не знаю просто вообще, абсолютно. Я сюда пришел абсолютно случайно и понятия не имею. Может, вы меня как-то сориентируете? Вроде бы здесь планируют не только поотвечать на умные вопросы, но и хорошо провести время в компании хороших людей. Мы вам желаем хорошего вечера. Спасибо за общение. Всего хорошего. Скажите, все собрались? Кого нет, поднимите руку. Замечательно. Меня зовут Панченко Максим. Я организовал сегодня это мероприятие для, скажем, вас. А пока участники кайфуют от правильных ответов,
мы с вами, уважаемые телезрители, прощаемся. Я лично ни на один вопрос правильно не ответил. Вот такой вот я тупой. Но простите меня, простите. Я не для этого, не для ума, не для умы палаты. Мы сегодня находились на паб-квизе «Ума палата». Если вы хотите, чтобы мы осветили ваше мероприятие, звоните 60 11 60. Пока. Ось так, як завжди, на веселим ми скончимо нашу програму, да, з Сашем Кранманом. Шчасця, здароўя, кахання, цёплы адбыўся вечар. І зараз ён будзе яшчэ крыху іскравым, здаецца мне. На сёння гэта ўсё. Мы жадаем вам нянуднага вечара і развітваемся да заўтра. А зараз мы з Сержуком выходзім са студыі, таму што нас ужо чакаюць Skyfire. Пакуль. White dress, black tie. This place about to blow and you're the dynamite. Your friends know that all of them come around. Everybody needs a guardian. I'm through feeling lost 'cause I found you. The people around you surround you. Yeah, yeah. Just like the halo on your head. You're everybody's angel. Everybody's angel in disguise. You're everybody's angel, everybody's angel, everybody's angel in disguise. You could make a dark room turn to light. You could bring this whole place back to life. You're everybody's angel, everybody's angel, everybody's angel. Black dress fits right. It's your world, you've been having it on ice. Me too, that's what I like. Your silhouette's a cigarette and I'm the light. I'm through feeling lost 'cause I found you. The people around you surround you. Yeah, yeah. Just like the halo on your head. You're everybody's angel, everybody's angel, everybody's angel in disguise. You're